Гродзенскай вобласці чатыры камбайнера пераадолеілічатырох4000ны рубеж пана малоці зерні. Паводле аператыўных зводак, найлепшы выніку нязменнага лідара сёлетняга жніва Мікалае П Прыгодзіча. У актыве механізатары свыкамі адзіншчыкова Гродзенскага раюа, 4607 тонн збожам, новага ўраджаю сельга арганізацыі прынюёмнем найвышэйшая ўрадджаальнасць сёлета дасягнута ў СвК Гроззенскі 103,8 цээннераў з гектара. Жневво гаспадарцы працягваецца. У вытворчым каператыве імя рымко гродзенскага раёна таксама атрымана звыше 103 цэнтнераў зерня з гектара. Жніво ў прадпрыемстве завершана. У пяерку лідараў таксама ўваходзяць пратасаўшчына шчучынскага раёна, СвК прагрэс верцяліжкі і свіслач гроззенскага раёна.